Здорово. Вы откуда? Ну і як вам гэтыя самыя вылезныя панкі Менскай вобласці? У байнеце на 500 000 праглядаў завірусіўся кароткі відос інтэрв'ю са шкалатой, якія пры поўным панк-парадзе разгульвалі па сонечнаму Слуцку. Блогер распытваў хлопца, як на такі знешні выгляд рэагуюць кузьмічы, ці здараюцца канфлікты. Кто щемит, тому отвечаем. Просто драться так уже боятся. Але мяне асабіста павесялілі каментары пад відосам. Гэта просто мімімі. Ого, бачыць чыстую субкультуру цяпер рэдкасць, прыгажосць. Не гледзячы на ўсе забароны, жывуць сваім вольным жыццём. Ніводнага хейтарскага каментара. Прыкіньце, а калі каму цікава, моладзь зараз сапраўды пачынае разумець, што ўсе сучасныя маладзёвыя движухі пустэча. Там няма ні стылю, ні музла, ні ідэі. Таму яны знаходзяць для сябе інтарэс у субкультурах да 90-х гадоў, але на дадзены момант пачынаецца не панк, а трэш-стыль, красовер. Вось гэтыя выгнутыя назад казыркі, як у трэцяга хлопца, высокія красоўкі, вузкія джинсы. Ці дзіўна, што і гэтыя хлопчыкі-зайчыкі граюць сваю музыку? Не, гэта не панк, а больш брутальны жанр beatdown-хардкор, і выглядае гэта так. А вось вам фрагментик выступлення ўжо менскай групы, таксама з маладымі пацанчыкамі, якія граюць такое вось прама зараз у сярэдзіне 2025 года.